Вельми часто у меня пытаются люди идти належить верить с нам. Я думаю, что старый заповед, расповедающий про сны, говорит об том, что некоторые из них походят от Бога. Бог промовляет до человека во сне. В этом моменте мне сдается достатково вспомнить только те ситуации, те здарения, которые перш за все здарались у старом заповете. Належить вспомнить перш за все сон Авимелеха. Той сон, у яким Пан Бог попередил его, каб ён не докранался до Сары. Книга Бытия говорит, и пришел Бог до Авимелеха у ночи у сне и сказал ему, «Вось ты помрешь за жанчину, якую ты взял, бо яна мае мужа». Мне здається, Пан Бог тут така вельми открыта и ясно говорит про свою волю. Але існуют так само иные ситуации, иные обставины, коли человек не мае магчимости зразуметь. Перш за все, Бог говорил таким чином незразумелым вельми часто до язычников. Бог казал у книги Бытия до цара египетского про сон. Але одночасово так само завсёды посылал этим людям пророков, людей Божих, людей святых, якія мелі дар тлумачэння сну. Таким чином Юзеф, які у гэтым моманте знаходзіўся ў Егіпте, меў магчымасць вытлумачыць фараону адносне ягонага сну, што Пан Бог хоча прамовіць, што Пан Бог хоча сказаць праз гэты сон гэтаму цару. Успомнім таксама Навуходаносара. Калі яму прысніўся сон, ён таксама хацеў яго зразумець. І Пан Бог паслаў яму пророка, паслаў яму Данііла, які таксама тлумачыў яму сон. Калі узгадаем Новы Запавет, то ў Новым Запавеце ўжо бачым беспасрэдна дзеянні Бога ў сне. У Новым Запавеце Бог прамаўляе да чалавека ў сне, гаворачы яму без патрэбнасці тлумачэння. Такім чынам, у ва сне анёл прыходзіць да Юзефа і звястуе яму добрую навіну. Гаворыць аб тым, што Марыя пачала сына самаго Бога. У ва сне таксама прыходзіць навіна для жонкі Пілата, якая папярэджвае яе адносне Єзуса. Чым адрозніваюцца гэтыя сны паміж сабой? Чым адрозніваюцца сны старага запавету ад новага? Перш за ўсё тым, што чалавек у старым запавеце патрабаваў вельмі часта тлумачэння сну. У новым запавеце жа ж Бог беспасрэдна гаворыць да чалавека, беспасрэдна звяртаецца для яго, да яго гаворачы аб той альбо іншай падзеі. І цяпер, асноўваючыся на усім тым, што сказаў, хацеў бы паставіць пытанне, ці належыць верыць. Мне здаецца, што чалавек таксама мае магчымасць слухаць Бога і ў васне. А гэта азначае, што Пан Бог таксама прамаўляе да чалавека. Аднак не кожны сон гэта сон, які паходзіць ад Бога. Святы Павел сказаў даследаваць духаў. Той час, які мы маем цяпер, гэта час, калі Пан Бог звяртаецца да нас ўжо беспасрэдна. Звяртаецца перш за ўсё праз свайго сына, праз тыя словы, якія мы чуем у добрай навіне, у Евангеллі.
Тому тресть і сенс нашого сну не може суперечить Євангелію. Тому, коли чоловік нешта сніць, нешта досвідчує, нешта бачить, то перш за все ён повинен, углядаючыся ў гэта, запытацца самаго сябе. Ці тое, што ён бачыць, згодна з Евангеллем? Ці тое, што ён адчувае, не супярэчыць словам Христа? І наступная рэч. Калі чалавек сніць, калі чалавек бачыць сон, то так, як і ў Новым Запавеце, не патрабуе ўжо тлумачэння сна. Бачучы сон, ён ужо ведае, што належыць рабіць, альбо ў якім сэнсе гэты сон кранаецца ягонага жыцця.